Шагал, Сутін, Цаткін, Бакст. Каштоўныя карціны мастакоў парыжскай школы, якія цягам некалькі гадоў скупаў і вяртаў на радзіму Белгазпромбанк, па звестках дзяржаўнай тэлевізіі далучаныя да следства супраць банку. Кошт карцінаў каля 150 карцін за каля 20 мільёнаў долараў агучыў канал «Беларусь-1» і сума падобная на рэальную. Вядома, што толькі закаханыя Шагала каштавалі банку 650 тысяч долараў, а слынная Ева Хаіма Суціна – 1 800 000 долараў. Стаўленне да айчынных мецэнатаў абурыла творцаў. Рабілі ўсё, каб як мага больш беларусаў змаглі гэта ўсё пабачыць і закрыць белыя плямы ў гісторыі мастацтваў, зразумець, што ў нашай краіне, з нашай краіны пайшлі сусветнага ўзроўню мастакі. І дэманстраваць, папулярызаваць. І гэта ўсё зараз выкарыстоўваецца ў палітычных мэтах. Гэта сумна. Власти, арестовывая эту коллекцию, бросают вызов нашему представлению об идентичности, о нашей национальной культуре, о нашем прошлом. Вот о лучшем, что в этом прошлом. Ведаеце, мне цяжка уявіць сабе батальёны банкаўскіх супрацоўнікаў, якія з Шагалам у заплечніках спрабуюць перайсці, не ведаю, беларуска-літоўскую ці то беларуска-польскую мяжу. Дзе карціны цяпер і ці вернуцца яны ў банк, а дакладней у галерэю «Арт Беларусь», дзе іх маглі бачыць беларусы, невядома. З 15 чэрвеня галерэя адчыніла выставу зніклых каштоўных твораў, якія можна пабачыць на праектары. Сцены галерэі тым часам вымоўна аздабляюць пустыя рамы. Слонімскую сінагогу, якая была выстаўленая на аукцыён, не прадалі. Аукцыён не адбыўся з-за адсутнасці зацікаўленых купляй. Святыня ёсць найстарэйшай сінагогай у Беларусі і датуецца 1642 годам. І сцены, яна ўся бачыла всю гісторыю слонімскай зямлі і ўсіх тых людзей, асоб, якія прыязджалі ў Слонім, якія тут жылі, пачынаючы ад Міхала Казіміра Агінскага. Міжнародная яўрэйская арганізацыя, якая называецца Фонд яўрэйскай спадчыны. Яна да такіх унікальных сінагог міжнароднага значэння аднесла усяго лишь 5 сінагог на тэрыторыі Беларусі са 124, якія захаваліся. Пасля вайны сінагогу ў Слоніме выкарыстоўвалі як склад, пазней як гандлёвае памяшканне. Занядбаны помнік быў выстаўлены на аукцыён за 50 000 долараў. Стварыць свой музей мараць бадай усе калекцыянеры. Марыі Бандарэнцы гэта ўдалося. Працуючы ў сферы IT, яна грае на піяніна ды флейце і мае хобі – папулярызацыя музыкі, якое перарасло ў сапраўднае захапленне і мецэнацтва. Летась Марыя на ўласныя грошы адкрыла ў верхнім горадзе ў Менску арт-прастору «Свет класічнай музыкі» для сустрэч выканаўцаў аматараў і прафесіяналаў. А цяпер яна стварыла тут і музей, у якім больш за 60 інструментаў з прыватнай калекцыі Марыі. Ідэя музею ў тым, каб даць магчымасць дакрануцца да музыкі. Таму амаль на ўсіх экспанатах, апроч самых крохкіх, можна граць. Самые уникальные, самые крупные из них – это вот клавесин, историческая версия, арфа, рояль. Также среди остальных экспонатов есть, например, индийский ситар, то есть тоже достаточно необычный инструмент. Но, с другой стороны, в общем-то, огромный интерес представляют и обычные инструменты тоже. Даже простое желание, возможность вот подержать в руках скрипочку и услышать, как она звучит, не со сцены, а вот непосредственно здесь, у себя, и провести рукой по струнам вызывает огромный интерес, огромный восторг. Инструменты, сярод якіх піянерскі горн, ксилофон з бамбуку, афрыканскі барабан, кастаньеты, электронны арган Марыя прывозіць з вандровак ды набывае на аукцыёнах. У музеі займальна распавядуць пра іх будову. Напрыклад, вось на такім вось самаробным інструменце можна паглядзець, як працуе арган. Трубы, якія яны адрозніваюцца і як адрозніваецца іх гук. Музей абяцае паглыбленне ў прыроду гуку для дзяцей і дарослых, а таксама сустрэчы з вядомымі музыкамі, якія распавядуць пра інструменты і, вядома ж, на іх зайграюць. Для бяспекі наведнікаў музей пакуль прымае невялікія групы па папярэднім запісе. Александра Дорская, Белсад.
Галоўныя героі прэм'еры ў магілёўскім драматычным тэатры «Лета, каханне і жывая музыка». Канцэрт «Романтика Лау» распачаў 133-й сезон у няпростых умовах, але з фантазіяй. Когда выходит, конферансье объявляет их Ганн, Себастьян, Бах. Вот и получается дистанция очень большая. То есть я хотела убрать эту дистанцию, чтобы это было такое легкое, озорное, веселое. На сцэне як сусветная класіка ад 17 стагоддзя, так і сучаснасць. Яднае часы стылі романтызму. Аве Марыя Баха Гуно, гімн кахання Эдит П'яф і гід на ўсе часы Лау Мі Тендер. А выканаўца тэатральны ансамбль «Экспромт класіка квартэт». Добра вядомы па спектаклях і музычнай праграме «Жывая гасцёўня». Цяпер музыкі выступаюць на малой сцэне тэатру. Мы сразу поняли, что здесь очень хорошая акустика. То есть не надо ни подзвучивать, ни микрофонов, ничего. То есть это как специально для нас. Атрымаўся не проста канцэрт, а музычны вечар з драматургічнай лініяй. Акторы Анжаліка Барчан і Ягор Шабетнік распавядаюць гісторыю кахання Уладзіміра Маяковскага і Тацяны Яковлевой, поставленную режиссером Виктором Куржаловым. То, с каким настроением ведущий выходит к публике. Все-таки это настроение, да, пира во время чужой. И вот это наша позиция, мы с вами. Рыхтавалі канцэрт «Романтика Лау» до 8 сакавіка, але пандемія унесла карэктывы. Прэм'еру адклалі да чэрвеня. Адна з музыкаў стала кантактам першага ўзроўню, а гледачоў у зале меней амаль у 3 разы з прычыны дыстанцыйнага рассаджвання. Аліна Скрабунова, Магілёў. Літаратурнае журы прэміі «Тёткі» назвала найлепшыя кнігі для дзяцей і падлеткаў. Сярод 6 лаўрэатаў Аліна Длатоўская, Сергей Календа, Аксана Спрынчан ды Кацярына Хадасевіч-Лісавая. Прэмія «Тёткі» Лайзы Пашкевіч – адзіная недзяржаўная адзнака за кнігі для дзяцей і ўручаецца яна з 2016 года ў 2 катэгорыях – за змест і за малюнкі. Моладзевы тэатр у Гомлі паволі выходзіць з вымушанага адпачынку і ўжо нават рыхтуе прэм'еру. Чэхаўскага дзядзю Ваню тут уваплатніць у жыццё рэжысёр Віталь Краўченка. Добра вядомы гомельскаму гледачу паводле спектакляў «Каралеўна прыгажосці», «Метад» ды «Гратэскаваму вырадку», а сталічным паводле макдонахаўскіх вешальнікаў у Купалаўскім. Сёння ў рубрыцы «Тэт-а-тэт» у нас ёсць магчымасць паразмаўляць пра падрыхтоўку да будучай прэм'еры з самім рэжысёрам. Вітаю вас, спадар Краўченка. Адкажыце на пытанне, чаму, пачаўшы як актор, вы ўсё ж такі ў выніку пайшлі ў рэжысуру і чаму, пачаўшы з чорных камедый, вы ў выніку ставіце Чэхава? Я ніколі акторам асабліва не хацеў быць. Але гэта адукацыя мне была неабходна для таго, каб больш цвёрда, упэўнена стаяць пасля на рэжысёрскіх нагах. Тым больш прайшло 10 гадоў пасля заканчэння акцёрскага. А які рэжысёр можа быць у 18-22 гады? Моя даўняя мара ажыццявіць дзядзю Ваню. Па-другое, сёння, як ніколі, я адчуваю, як ён адгукаецца. Гэта трагікамічныя сцэны з вясковага жыцця, таму што героі так ці іначай несуць у сабе трагедыю. Але галоўнае, калі казаць пра канфлікт, які я назіраю і ў нашым грамадстве, ізноў жа, можа, не 100%, але я сам, напрыклад, сябе адчуваю серебряковым. Калі мне кажуць, што вот галоўны герой гэта Вайніцкі, я, напрыклад, сёння, пераасэнсоўваючы, я не зусім разумею, а што такога сімпатычнага ў Вайніцкім, каб за яго змагацца, каб яго шкадаваць. Прыходзіць серебряковы, кажа, маёнтак наш грошай ніякіх не прыносіць, давайте мы яго прадамо, а на грошы выручаныя мы купім кватэру ў горадзе і лецішча ў Фінляндыі. Ну, шыкоўная ж ідэя, правда? А што галоўны герой, што кажа Вайніцкі Серебрякову? Ты знічтожыў маё жыццё! І для мяне сёння, калі я назіраю часам гэты канфлікт вёскі і горада, вельмі умоўна кажучы, інтэлігенцыі і неінтэлігенцыі, людзей, якія хочуць ісці наперад, і паміж тымі, якія не хочуць ісці наперад, якім добра заставацца ў тым стане, у якім яны знаходзяцца, і пачынаюць шукаць вінаватых. Як вы лічыце, ці будзе мець нейкія наступствы эпідэмія каранавірусу для развіцця тэатру ў Беларусі? Ці, можа быць, усё перайдзе ў онлайн? Ці вернецца глядач наогул у самі тэатры? Ён наступствы ўжо мае, і не вельмі прыемныя наступствы, але не хацелася б вангаваць, а хацелася б проста верыць, што глядач вернецца ў тэатр. І ад тэатру таксама, мне здаецца, шмат што залежыць, чым будуць вяртаць гледача, якой драматургіяй, якімі спектаклямі. Таму што онлайн-паказы гэта вельмі добра, але онлайн-паказ ніколі не заменіць жывога чалавека на сцэне, жывой эмоцыі, якая можа перадацца да гледача толькі
у непасрэднай блізкасці у глядзельнай зале ад жывога да жывога. Адчуць жывыя эмоцыі ад прэм'еры спектакля «Дядя Ваня» паводле Антона Павловича Чэхава можна будзе ў гомельскім моладзевым тэатры ўжо 6 жніўня. А ў нас у гасцях у рубрыцы «Тэт-а-тэт» быў сёння і рэжысёр Віталь Краўченка. Вялікі дзякуй. Дзякуй вам.